То бок гэта быў реально вайсковы сапраўдны плацдарм, з якога на пачатку 20-х рыхтаваліся дыверсіі там супраць той жа Польшы. Яны спецыяльна не хацелі тут нічога будаваць, умоўна, якія б умовы ў іх не былі. У іх быў вось ідэя фікс перайсці туды за мяжу. Праславіўся тым, што ён забіў падчас суда не суддзю, не паліцыянта, не прокурора, а правакатара. Бацька ўжо такі быў спакойны чалавек, умоўна кажучы, а сын кажа там, ты нічога не разумееш, а я пайду і буду рабіць все, што ваше пакаленне як бы не аб чым, а вот наше пакаленне пераможа. Прывітанне. Гэта падкаст «Гістфак» на Полотно Медыа, і сёння мы паразмаўляем пра феномен КПЗБ – камуністычнай партыі Заходняй Беларусі. Што гэта такое было, якія мэты пераследавала і з каго складалася? Мяне зовут Дар'я Палынская, са мной студыя Алесь Кіркевіч. Прывітанне. Прывітанне. Так, тэма сапраўды вельмі цікавая і ў нейкім сэнсе забытая, таму што мы не бачым там нейкіх суперпомнікаў, нейкай суперпамяці знятых фільмаў пра КПЗБ. І па вялікім рахунку, калі мы цікаемся нават гэтай тэмы, мы знаходзімся ў палоне такіх двух канцэпцый. Першая – это састарэлая савецкая канцэпцыя пра усенародную барацьбу працоўных і сялянскіх масаў Заходняй Беларусі з польскімі панамі. Да, плакатики вот эти все. Классика, так. Да. А другая концепция, она такая польская, концепция некоторых польских историков про то, что КПЗБ – это выключна савецкія сталінскія дыверсанты, бандыты, якія рабілі сваю чорную справу і рыхтавалі 39-й год. І маўляў, што гэта трэба выкінуць як бы з гістарычнай памяці па вялікім рахунку. Праўда, недзе пасярэдзіне, я думаю, сапраўдная гісторыя КПЗБ яшчэ калі-небудзь будзе напісаная, але на гэты момант мы не маем сур'ёзных пытанняў. І вось настольнай кнігай для тых, хто цікавіцца гэтым перыядам, можа быць хіба кароткі нарыс беларускага пытання. Гэта кніжка, зробленая для польскага афіцэрскага складу міжваенны час, перакладзены на беларускую мову, каб палякі разбіраліся, польскія афіцэры, хто ёсць хто ў беларускім руху, які яны спрэс лічылі камуністычным і лічылі недарэмна. Чаму так адбылося, мы вот зараз акурат паразмаўляем. Але вот слухай, у Польшы, у другой Рэчы Паспалітай камуністычныя партыі былі забаронены. Хаця, вот, зноўку ж тая самая КПЗБ, яна была дастаткова нават у найгоршыя часы такая актыўная і шматлюдная. Дзесьці была статыстыка, што на 1930-е колькасць удзельнікаў там складала там, да 4000 чалавек. У іх было 11 гарадскіх такіх акруговых цэнтраў, 90 раённых, ну то бок не слаба. Ну, калі пра лічбы, тут вельмі цікавы феномен менавіта колькаснага і адсоткавага складу, там 1927 год, 7000 камуністычнай партыі Польшы удзельнікаў, з Заходняй Беларусі было 3500, то бок амаль палова. То бок, а там же яшчэ быў кавалак Украіны, Валынь та же самая, там было ўсяго 1000 чалавек. Была Польша велізарная, але вось большасць складалі, вялікую частку складалі менавіта беларусы. Але пры гэтым у кіраўніцтве компартыі Польшы, да якой падпарадкоўвалася КПЗБ і КПЗУ, украінскія камуністы, вось беларусаў было толькі двое, напрыклад, прадстаўлена на з'ездзе 27-го года. Той час, як палякаў было 26, яўрэяў было 11, украінцаў 5. І на іх всього двое беларусаў. І чаму, уласна, пасля паўстаў ад часткі справядлівы міф, што беларусы былі такім гарматным мясам у этой кампартыі. Вось, і ў яе філіі КПЗБ. Але каб зразумець, што тут да чаго, трэба сягнуць трошкі наперад, нават яшчэ да стварэння камуністычнай партыі Заходняй Беларусі. Гэта, в прынцыпе, навошта Маскве і Савецкаму Саюзу была БССР. Для чаго? Напэўна, не для таго, што яны вельмі любілі беларусаў, беларускую мову, беларусаў як народ, нацыю і хацелі з яго нешта вырасціць. БССР ад пачатку быў патрэбны як такі плацдарм для штуршка, для рывка на захад і для супрацьстаяння з Польшай і Літвой, прынамсі на першасным этапе. То бок гэта быў реально вайсковы сапраўдны плацдарм, з якога на пачатку 20-х рыхтаваліся дыверсіі там супраць той жа Польшы. Это была такая вайна актыўных разведак польскай і савецкай. Вось. А ўжо пазней, калі зразумела, што было, што сусветная рэвалюцыя не адбудзецца тут і адразу, ну, БССР уже ператварылі в такі вайскова-прапагандысцкі, скажем так, плацдарм, маўляў, што з аднаго боку мы тут будзем нарыхтоўваць войскі для будучага маршу па Еўропе, а з іншага боку з БССР мы створым такую вітрыну савецкага ладу жыцця для камуністаў Заходняй Еўропы і першаснай, ну, і найперш для польскіх камуністаў, маўляў, паглядзіце, як у нас класна. Ну, можете з'ездзіць праверыць, калі не баіцесь. Ну, вот, слухай, цікава, тому што, умоўна, па статыстыцы 80% агітатараў яны працавалі менавіта на вёсцы. То бок 20% толькі прыходзілася на гарады. Таму што вёска гэта была пладавітая вельмі глеба для рэкрутацыі ў этой камуністычнай структуры, бо
вёска заходнебеларуская, каб разумець яе феномен, яна раздзіралася кучай канфліктаў. Яна была перанаселенай, было мала зямлі. Вось мы пра гэта размаўлялі ў выпуску пра эміграцыю, чаму ўласна людзі эмігравалі. То бок калі ты нават працавіты класны хлопец, але у тебя няма зямлі, ты ніхто, ты не можаш стварыць сям'ю. Ты можаш, конечно, паехаць у горад, але там мала прадпрыемстваў, калі казаць пра гарады заходняй Беларусі. Ну, ты сутыкаешся з шэрагам цяжкасцяў. Ну, умоўна кажучы, калі нават ты п'яніца, але у тебя ёсць зямля, ты знаходзішся у лепшым як бы становішчы. І у цябе выхад альбо ехаць на захад на заробкі, альбо ехаць у БССР, пераходзіць мяжу, альбо уваходзіць у радыкальныя структуры і змагацца за свае правы, і палітычныя, і сацыяльныя, і эканамічныя правы. Вось. Таму вось вёска заходняй Беларусі, она стала такой просто вельмі класнай глебай для этой камуністычнай агітацыі, для того, каб вербаваць сваіх новых чальцоў. Але зноў жа, збегаючы назад, перад КПЗБ былі іншыя рэвалюцыйныя структуры, якія дзейнічалі на карысць савецкай улады ў Маскве і супраць Польшчы. Гэта была і беларуская рэвалюцыйная арганізацыя, гэта і замежнае бюро камуністычнай партыі Беларусі. Это все самы пачатак 20-х гадоў. І ў 23-м годзе вырашылі стварыць КПЗБ. Гэта была адна са шматлікіх камуністычных партый, якія кіраваліся камінтэрнам. Будзем памятаць, што пачатак 20-х камінтэрн яшчэ марыць пра рэвалюцыю па ўсім свеце. Яшчэ жывы Ленін, яшчэ Троцкі пры ўладзе, і Сталін яшчэ не адзіны верхавода ўсяго гэтага працэса. І тут сутыкнуліся две такіх лініі, умоўна кажучы. Лінія сталінская на той, каб будаваць сацыялізм в асобна ўзятай краіне ўжо пасля ісці маштабнай інвазіі на іншых. І рамантычная лінія Троцкага, маўляў, трэба рэвалюцыя тут і зараз. І вось гэтая лінія на рэвалюцыю тут і зараз, мы бачым яе у фундаменце КПЗБ на самым пачатку яе існавання. Напрыклад, вось вядомы гэты рэйд на турму ў Стоўбцах, это, здаецца, 24-й год, калі сапраўдная група баевікоў захапіла турму ў Стоўбцах, якая была на па-польскім баку мяжы, і вызваліла адтуль патрэбных ёй вязняў і спакойна сабе сышла на тэрыторыю БССР. Альбо вось быў план, напрыклад, вельмі класны план, які зараз мае такія гістарычныя паралелі, зразумееце чаму, таму што планавалі захапіць невялічкае мястэчка кшталту Ашмянаў, захапіць сіламі бальшавікоў, то бок мясцовых камуністаў, і стварыць кшталту Ашмянскай народнай рэспублікі. Всім было зразумела, што эта рэспубліка не пратрымаецца шмат, там пару дзён максімум, але гэта будзе сігналам, каб паўстала ўся заходняя Беларусь супраць Польшы, людзі павешвалі чырвоныя сцягі. Это былі смертнікі, безумоўна, іх бы там забілі польская паліцыя і армія, але гэта была б нагодай для чырвонай арміі перайсці мяжу і пачаць вайну ўжо на тэрыторыі Польшы. То есть увидеть сабе 24-25 год, вось такія вось планы. Не было лёс як бы збыцца, але у Менску існаваў сапраўдны цэнтр па падрыхтоўцы діверсантаў на вуліцы Нямецкай, дзе рыхтавалі людзей вось для такіх канкрэтных баявых дзеянняў. І Савецкі Саюз это выкарыстоўвае гэты план і ў Манголіі, і ў краінах Балтыі, то бок шмат, дзе гэта круціцца, і зараз ужо, ведаючы гісторыю ДНР, ЛНР, мы ведаем, як там это стваралася, то бок дастаткова невялікай групе вайскоўцаў нешта зрабіць, каб это было нагодай для арміі ўжо савецкай, зараз расійскай, зайсці на эту тэрыторыю. Вось. Але гэта такія першыя этапы, умоўна, ну, калі яшчэ ёсць глобальныя планы. Далей, наколькі я ведаю, ўжо ў 30-х ёсць гісторыі злічаны, што там партыю шмат разоў, ну, дакладней, камуністаў, удзельнікаў партыі, іх шмат разоў разганялі, па сутнасці партыя знікала, але потым яна зноўку аднаўлялася. Там 3-4 і больш разоў. Ну, то бок генеральна, наогул, можна было б падзяліць гісторыю КПЗБ на самы першасны этап, 23-й, умоўна, там, 25-й год, і ўжо вся гісторыя далейшая да 38-39 года, да расфармавання. То бок, якая была схема? Калі стала зразумела, што ніякай сусветнай рэвалюцыі і канкрэтна рэвалюцыі ў заходняй Беларусі і хуткага прыхода савецкіх войскаў не будзе, это пачалася ігра в доўгую. Так вот КПЗБшнікаў Масква кінула першы раз. То есть наабяцалі кучу ўсяго, але аказалася, што гэта гульня на шмат гадоў наперад. І вось пачаліся вось такія баявыя рэаліі ўжо ў заходняй Беларусі, калі людзі без асаблівага спадзявання на поспех, на хуткую нейкую рэвалюцыю проста шлі ў эту вот топку і папаўнялі сабой польскія турмы. Таму што вось экзістэнцыйнае жыццё КПЗБоўца, оно вось як бы
экзістэнцыйны выбар быў вельмі вузкі, то бок гэта было альбо памерці ад туберкулёза ў польскай турме, альбо сваліць пры нагодзе ў БССР, дзе цябе з вялікай верагоднасцю расстраляюць, калі мы кажам ужо пра рэаліі 30-х гадоў. Вот у мяне была этнаграфічная цытата, ну, з такога з успамінаў чыстых, што вот тут было у нас камуністаў шмат, сходы тут рабілі, 1 мая сцягі вывешвалі чырвоныя, лістоўкі раскідалі па вёсках, накідаюць перад маем, а паліцыя потым нюхае, хто што, як, для чаго, ну, потым знойдуць, тады пасадзіць у турму, ну, пасядзіць 3 месяцы і зноў сцягі вешае. І далей таксама вот рэспандэнты, яны часта ўзгадваюць, што вельмі шмат людзей, яны адмыслова ішлі туды у БССР. То бок яны спецыяльна не хацелі тут нічога будаваць, умоўна, якія б умовы ў іх не былі, у іх быў вось ідэя фікс перайсці туды за мяжу. І нават яны ведалі, што адтуль амаль ніхто не вяртаўся, і нават даходзілі нейкія чуткі, што там кагосьці там саслалі ў Сібір, там на 25 год, бо яны, можа быць, шпіёны і так далей, яны ўсё адно туды ішлі. Адразу папярэджу пытанне, што такім чуткам найхутчэй не верылі, казалі, што іх распускаюць правакатары, польскія агенты. Людзі ж не маглі паехаць паглядзець, няма інтэрнэту. То есть тое, што ты ведаеш пра Савецкі Саюз, ты ведаеш з газетаў альбо ад агітатараў, якім ты верыш. Ты ж не верыш паліцыянту альбо солтысу. Ты верыш агітатару, які размаўляе тваёй мовай і табе блізкі. Ось Алексей Карпюк прыводзіў такія сведчанні, што ўжо ў 30-х гадах КПЗБ ў нейкім сэнсе ператварылася ў такую секту, дзе ось людзі збіраліся па хатах і таемна, каб ніхто не ведаў, слухалі рашэнне нейкага 5-го з'езда чагосьці там, то бок, ну, нейкая такая сектантская атмасфера, як першыя хрысціяне. Можа быць, да канца не разумеючы, што это за рашэнне нейкай там партканферэнцыі, чагосьці там, але вось для іх это было важна, это была такая справа ідэі. І як бы тут яшчэ важна ведаць, што яшчэ пад канец 20-х быў шырокі рух, была грамада, якая налічвала там 120 000 чалавек, быў пасольскі клуб змагання, дзе былі сапраўды беларускія паслы ў сейме, то бок там Волошин, Рак Михайловскі і так далей, якія пасля все падселі. У канцы 20-х палякі іх просто пасадзілі камуністаў. Ось, але тады это яшчэ была шырокая маса народу, а пазней фактычна застаўся вот этот вот баявы кулак КПЗБ, то бок самыя радыкальныя з радыкальных хлопцаў, якія хацелі дамагацца сваёй праўды. Ну і як это выяўлялася? Не толькі улёткі расклеівання, не толькі ўвешванне чырвоных сцягоў. Былі сапраўдныя шматлюдныя акцыі, то бок той же косаўскі расстрэл, калі паліцыя польская расстраляла людзей. Ось, Алекшыцкі фэст, это ось, калі ў 30-м годзе паслы гэтыя даехалі ў дварчаніны Волынец, паслы клубу змагання даехалі ў Алекшыцы, выступілі там на вясковым фэсце, які ператварыўся ў мітынг, і это все скончылася пацыфікацыяй. Было яшчэ там нарачанскае паўстанне, кобрынскі расстрэл, былі асобныя кейсы людзей, якія там, ось, Казімір Рагачэўскі адстрэльваліся ад польскай паліцыі, там хаваўся хлопец над Котрай у нейкіх там бліндажах Першай сусветнай вайны, урэшце-рэшт яго закідалі гранатамі, ну і ён там застрэліўся, наколькі я памятаю. То бок это было сапраўднае змаганне з рознымі фазамі, з гарячай фазай, там, з фазай ідэалагічнай. Яно расцягнулася на шмат гадоў. Людзі, шмат хто сядзеў і не вылазіў з турмы, то камусьці пашчасціла ў дужках быць абмененым, быць удзельнікам абмена паміж Польшай і СССР, абмена палітвязнямі, але якая доля тых людзей чакала ў СССР? Іх чакаў расстрэл. Зразумела, они пра гэта не ведалі, але так было. Ось. Ну і стандартнай вельмі такой вот сітуацыі было, калі там, ну, у нейкую вёску прыязджае польская паліцыя канфіскоўваць майно, ці некага арыштоўваць. Ну, людзі маладыя, старыя навальваюцца на тых паліцыянтаў, якіх пару чалавек, ну і збіваюць іх на горкі яблык там нейкімі каламі ці аглоблямі. Тыя паліцыянты вызываюць падмогу, адбываецца пацыфікацыя вёскі, то бок людзей там масава там збіваюць, зачыняюць, кладуць на зямлю, робяць вобшукі, і закручваецца вось гэтае вот это вот кола вендеты, ўзаемнай ненавісці. Вяскоўцы хаваюць сваіх загінулых, таму што там сапраўды гінулі не людзі, не толькі не абмяжоўвалася все толькі дубінкамі. Паліцыянты хаваюць сваіх, і вось так это кола круцілася фактычна да 39-го года, і нарастала гэтая ненавісць паміж. Вось вы палякі, мы беларусы, беларусы равно камуністы ў разуменні палякаў, палякі равно прыгнятальнікі ў разуменні вясковых беларусаў. І вось так яно выглядала. Ну, до речі, да, ось, прынцыпу, і так праблем хапала, у прынцыпу, ну, такіх і ў эканамічным плане, і ў сацыяльным, а тут яшчэ
Конфлікти. Але от, добре, таке питання. Глядзі, от, є такі зв'язки, наприклад, що от, на ліченні 30-х відбувалося кілька судов над молодими комуністами. І там приводяться зв'язки, там, що от, судили Мойшу Шмуйловича, Йоселя Рогова, Янкеля Бронштейна і інших. І все це люди від 17 до 21 року, які отримали від 2 до 4 до турми. Тобто, а ці можемо казати про некий такий агульний портрет ось чоловіка, який ну, не то, що підтримував, бо підтримувала більшість, хоча, але ось був удільником менавіта компартії, був ось менавіта підпольщиком, як вони себе називали, комуністом, от менавіта у нас. У горадзе это будзе адзін партрэт, это будзе хутчэй за ўсё габрэй з незаможных габрэяў. У вёсцы гэта можа быць звычайны беларускі хлопец альбо часам, напрыклад, сын нейкіх беларускіх настаўнікаў альбо удзельнікаў легальных арганізацый. Так быў такі Роман Салавей. І ну, ён настаўнічаў, займаўся там рознымі беларускімі справамі яшчэ ў БНРаўскі перыяд, але яго сын пайшоў КПЗБ. То бок бацька ўжо такі быў спакойны чалавек, умоўна кажучы, а сын кажа там, типа, ты нічога не разумееш, а я пайду і буду рабіць все, што вам ваше пакаленне як бы не аб чым, а вот наше пакаленне пераможа. І такія людзі бралі, ім не было чаго губляць фактычна вельмі часта, тому што ты бярэш ты рэвальвер у руку і ідзеш забіваць альбо паліцыянта, альбо правакатара, таго, каго лічыш правакатарам. Янка Брыль апісвае такую гісторыю, вот як хлопцаў пасадзілі, шмат пасадзілі, пасля патроху палякі выпускалі, і вось 3 хлопцаў іх выпусцілі з турмы, яны ішлі дадому. Урэшце дашлі 2, бо 3-го забілі, бо па ходу размовы яны палічылі яго правакатарам. Альбо вось тэма, ну, это была такая шпіёнаманія таксама сярод КПЗБоўцаў, калі ты нешта кажаш супраць савецкай улады, напэўна ж ты польскі правакатар. Ну, самы вядомы КПЗБоўца хто? Это Прытыцкі. Хаця он, ну, Сергей Прытыцкі, які пасля ўзначальваў БССР структуры, ён жа выйшаў з сярэдняга звена і праславіўся тым, што ён забіў падчас суда не суддзю, не паліцыянта, не пракурора, а правакатара. Ён страляў правакатара і пасля быў засуджаны да кары смерці і набыў вялікую вядомасць, таму што на яго гонар выходзілі вялікія дэманстрацыі, ён стаў такой вось топавай проста персонай. Ну і, дарэчы, забегаючы наперад, это ці не адзіны КПЗБоец, які зрабіў сабе нармальную кар'еру пасля вайны ўжо. Ну, от, власне, я про гэта хацела спытаць уже напрыканцы, якби, ну, люди, которые сапраўды вот адана вот на гэтай глебе працавалі, праводзілі эту всю агітацыю, ахвяравалі сваімі жыццямі там, вольным жыццём. Чаго яны дасягнулі пазней? То бок іх не расстралялі ўсіх, не заслалі пазней як ворагаў? Была класная гісторыя з 39-го ці з 38-го года. За год до 39-го года КПЗБ распусцілі. То бок Сталіну все это уже стало абсолютно нецікава, это уже былі для яго аджыўшыя структуры, яго распусцілі. І вось у нейкім мястэчку ці ў нейкай вёсцы паліцэйскі просто сабраў моладзь, якая ў него была на алоўку, як там патэнцыйныя камуністы ці там камуністы, якіх затрымлівалі, і сказаў: ну все, конец вашай партіі, расходзьцеся по домам, таму што ўжо вашай партыя просто она забаронена, яе няма нават у Савецкім Саюзе. Хлопцы ему, зразумела, не поверили, подумали, что поляк праводзіць супраць іх страшную агітацыю. І некалькі з іх пасля паспрабавалі перайсці ў БССР мяжу. Іх злавіў на мяжы, зразумела, савецкі памежнік, адвёў у камендатуру, і там як бы начальник сказаў им: знаете что, вы не идите в СССР, вы вяртайцеся, вы ў Беларусі в заходняй больш патрэбны. Яны вярнуліся. І толькі пазней яны зразумелі, што ён такім чынам збярог ім жыцці, таму што на той момант ужо ўсіх камуністаў з заходняй Беларусі, якія пераходзілі мяжу, просто затрымлівалі і забіралі як польскіх шпіёнаў, іх альбо расстрэльвалі, бо наехалі на Сібір. То бок вось канец КПЗБ наступіў фактычна яшчэ перад 39-м годам. То бок все гэтыя мары аказаліся марнымі, а гэтых хлопцаў фактычна выкарысталі як гарматнае мяса. Далей была вайна, безумоўна, дзе, дарэчы, чальцы КПЗБ стаялі на вельмі розных пазіцыях. КПЗБшнае мінулае мелі як такія адданыя камуністы, як там Прытыцкі, там Максім Танк, Васілёк, Таўлай, якія там былі, зразумела, па-савецкі бок, так і вось Іван Гелда, які быў па-нямецкі бок, але таксама ў беларускіх арганізацыях. Вось. І пасля вайны, уласна, КПЗБшнікі сталі абсалютна непатрэбнымі. Таму што... Ну, яны былі і забытыя так на нейкі час. Бо к 56-м толькі адбываецца нейкая рэабілітацыя, да? Так, і калі мы кажам, што ў БССР кіруе партызанскі клан, Машэравы, Мазуравы і гэтак далей, то этому клану абсалютна не патрэбны яшчэ нейкі КПЗБшны клан. То бок, калі паглядзець лёс гэтых людзей,
Ну, ось Прытыцкі, само сабой, найбольш вядомы і адзіны з такіх ось Мікалай Арехва, але ён нават зрабіў кар'еру не ў БССР, он пэўны час працаваў в Урządzie Беспеченства в Польшчы, в сацыялістычнай Польшчы быў кадравы крызіс на давереных Маскве людзей, якія валодалі польскім пытаннем. А збольшага у БССР такой кар'ернай столі гэта было для КПЗБшнікаў было быць начальнікам калгаса, старшынём, ці начальнікам нейкага раёна. Вось быў такі Лазар Шайкоўскі ў горадні, які адсядзеў шмат гадоў у 30-х гадах, якого вызвалілі, наколькі я памятаю, па абмену, адсядзела яго жонка, яго сын быў у прытулку, таму што бацькі сядзелі ў міжваенны час. І што он трымаў ад савецкай улады? Столей была звычайная кватэра і пасада аж цэлага начальніка гарадзенскага заапарка. Ну, то бок гэта, канешне ж, не тыя вяршыні, якія дасягнулі прадстаўнікі партызанскага клана, альбо, боже мой, звычайныя палкоўнікі МГБ, яны мелі класныя кватэры ў сталінках, машыны, дачы, гаражы, яшчэ і домработніцаў. А актывісты КПЗБ былі забытыя. Ну і ўжо пасля там 60-х, 70-х гадах выдаваліся нейкія брашуркі пра ўсенародную барацьбу. Ну, але это ўжо было, я думаю, асабліва нікому не цікава. Што ж, неадназначна. Ну, я думаю, што мараль гэтай гісторыі насамрэч вельмі простая, пра тое, што мы не можам забыць гэта ўсё. Насамрэч і кнігі, і біяграфіі, і цэльныя даследаванні на гэтую тэму маюць паўстаць у Беларусі, дзе ўзважана паглядзелі на лёсы, на матывацыі гэтых людзей, разабралі бы сапраўды хто чаго хацеў, і такіх розных людзей, як там Гурін Маразоўскі, як Ваўпшасаў, як все тыя апанскія, якія рыхтавалі дыверсантаў яшчэ ў Менску, як той же там Казімір Рагачэўскі, то бок тыя хлопцы, якія нічога не атрымлівалі і загінулі вось за эту ідэю, у якую шчыра верылі. І гэта мае быць такі беларускі погляд на гэтае пытанне, бо КПЗБ гэта няхай тупіковая, але таксама плыня беларускага нацыянальнага руху ў 20 стагоддзі, якіх было шмат, якія былі і правыя, і левыя, і хрысціянскія, і цэнтрысцкія, але гэта таксама гісторыя, якую варта ведаць і рабіць за яе свае высновы. Сапраўды. Дзякуй усім, хто паглядзеў гэты выпуск. Вельмі захочам вас пакідаць каментарыі, можна прапановваць нейкія тэмы і абавязкова дзяліцца ўласнымі ўспамінамі, можа быць, уласнымі гісторыямі. Дзякуй і да наступных сустрэч. Да пабачэння. Шчасліва.